Яшчэ раз вітаю вас, шаноўнае спадарства. Пры мікрафоне Маша Калеснікава, і гэта жывы эфір Еўрарадыё, і мой наступны госць, гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Александр, вітаю вас. Добрый день, Маша, вітаю. Сёння мы будзем размаўляць пра сітуацыю на Блізкім Усходзе і пра тое, як яна агулам уплывае на нашыя сусветныя справы. Давайте пачнем з таго, што многія вядучыя СМІ пішуць, што Пентагон рыхтуе наземную аперацыю ў Іране з удзелам пяхоты і сіл ССА. Мэта захоп вострава Харг, які з'яўляецца асноўным нафтавым хабам Ірана, так, і спроба разблакіроўкі Армузскага праліву. Вось, гэта інфармацыя, Александр, гэта сведчанне чаго? Што амерыканцы не могуць дамовіцца з Іранам, што Іран увогуле не ідзе на перамовы, што амерыканцы, напрыклад, яшчэ больш спрабуюць закапацца ў гэтых іранскіх справах. Што адбываецца? Ну, я думаю, што перш за ўсё гэта сведчыць пра тое, што яны сапраўды гэтую аперацыю рыхтуюць. То бок такі варыянт ён разглядаецца, і гэта ж не толькі там паведамленне ў прэсе. Мы ж бачым, што ўсё ж такі ідзе канцэнтрацыя адпаведная вайсковая. То бок падрыхтоўка для такога варыянту ідзе. Іншае пытанне, што гэта, як паведамляла на мінулым тыдні Нью-Йорк Таймс, Нью-Йорк Таймс, ці пытанне ўжо вырашана, і што сапраўды гэтая наземная аперацыя будзе адбывацца, і зараз гаворка ідзе толькі пра то, у якім фармаце, ці гэта будзе там нейкая колькасць такіх аперацый на тэрыторыі Ірана, ці сапраўды гэта будзе захоп востраву Харг, альбо будуць захоплены іншыя тэрыторыі Ірана. Гэта пытанне пакуль адкрыты. Я думаю, што я ўпэўнены тым, што амерыканцы разглядаюць, у іх ёсць і пэўныя планы, адпаведныя планы, яны ўзвешваюць, ці гэта згодна гэта зрабіць, якія могуць быць адказы Ірана, да чаго трэба рыхтавацца, ці што трэба зрабіць, каб гэта адбылося паспяхова, якія рызыкі трэба прадухіліць. Гэта адзін момант. А іншы момант, гэта, канешне, таксама элемент псіхалагічнага ціску. То бок, магчыма, Трамп і прыняў гэтае рашэнне. Магчыма, ён яшчэ ўсё вагаецца, і яны для сябе вырашылі, што вось яшчэ трэба трошкі падрыхтавацца і паспрабаваць таксама націснуць. Тое, што гэтая інфармацыя прыходзіць у прэсу, гэта відавочны элемент ціску. Паказвае іранцам, што ўсё вельмі сур'ёзна, у вас яшчэ ёсць магчымасць пайсці на перамовы, на умовы Трампа, і тады гэтай наземнай аперацыі не будзе. Калі ўсё ж такі вы на гэтыя умовы не пойдзеце, ну тады цалкам магчыма і адбудзецца гэта наземная аперацыя. Я схіляюся да таго, што хутчэй за ўсё яна будзе, але зноў жа я тут, калі імкнуцца рабіць гэта так у адсотках, ну хутчэй я б даў, напэўна, адсоткаў 60-65 на тое, што яна адбудзецца. Гэта вялікі працэнт, але гэта не значыць, што рашэнне прынята. Тут усё такая вельмі дынамічная сітуацыя. У любы момант могуць быць нейкія крокі з боку Ірана, і тады не будзе гэтай наземнай аперацыі. Альбо ўсё ж такі Трамп вырашыць не рызыкаваць. Акрамя таго, уцягнуты і іншыя краіны. Тут жа відавочна, што першы план наземнай аперацыі, ён быў рэшце-рэшт адвергнуты праз умяшальніцтва Турцыі. То бок Турцыя і Ізраіль, яны імкнуліся на Трампа паўплываць, каб Ізраіль свайго боку, каб Трамп даў зялёнае святло на ваенную аперацыю курдаў з тэрыторыі Іраку на тэрыторыі Ірана, так бы мовіць, што магло бы быць штуршком для паўстання унутры Ірана. Турцыя, відавочна, была супраць, бо яны ведаюць, што калі там будуць нейкія поспехі ў курдаў, то адразу ўзнікне пытанне пра стварэнне вялікага Курдыстану, курдскай дзяржавы. І гэта не ў інтарэсах турэцкага кіраўніцтва. Як мы бачым, у гэтай сітуацыі канкрэтна перамагла Турцыя, ад вось той званай опцыі з курдамі адмовіліся. Ну, гэта была адна з опцыяў. Вось, так што, магчыма, нас яшчэ чакае бліжэйшым часам наземная аперацыя. Давайте ўвогуле, што з перамовамі, так, пра гэта паговорым. Ці ёсць нейкія прызнакі, што яны адбываюцца? Якія ўмовы высоўвае Трамп, што там самага значнага, і што з гэтага не задавальняе Іран, так, і што там хацеў бы Іран прапанаваць ЗША? Давайте пра гэта.
калі ўзяць умовы Трампа, я не ведаю, што там увогуле можа Іран задаволіць, бо тыя патрабаванні, ну там ёсць прыемны момант, конечно, для Ірана, гэта адмена санкцый. Адмена санкцый гэта дае гэтаму рэжыму, ну рэшт пэўную перспектыву, хаця і досыць ілюзорную, бо ізноў жа пытанне вельмі важнае для іх, што будзе пасля таго, як скончыцца гэтая вайна з разбуранымі прадпрыемствамі, са шкодай для іранскай інфраструктуры, без відавочнай эканамічнай перспектывы, бо эканамічная сітуацыя ў Іране была вельмі цяжкая ўжо на пачатку года, інакш не было б тых пратэстаў, якія мы бачылі, і перспектыва яна невідавочная, перспектывы, дарэчы, для іранскай эканомікі яны вельмі змрочныя. І вось гэта, так бы мовіць, для Ірана вось такі жест з боку амерыканцаў, што вось глядзіце, ідзеце на нашыя умовы, ну тады мы адмяняем санкцыі, у вас будзе шанец нейкім чынам стабілізаваць гэты рэжым у будучыні. Ну гэта ў пэўным сэнсе, канешне, прыгожа і цікава з іранскага боку, але астатнія умовы яны вельмі дрэнныя. Тут Іран павінен адмовіцца ад усяго таго, што было падмуркам іранскай палітыкі на працягу апошніх дзесяцігоддзяў. Гэта азначае адмовіцца ад ядзернага праекту. Першае, ну добра, яны ніколі не казалі, што яны імкнуцца ствараць бомбу, але ізноў жа яны зрабілі ўсе крокі, каб гэта ў любы момант зрабіць. Так што на ядзерным праекце ў сэнсе стварэння ядзернай зброі гэтая гісторыя для Ірана будзе скончана. Гэта першы момант. Другі момант, амерыканцы відавочна жадаюць моцна абмежаваць іранскі ракетны арсенал. То бок Іран у ваенным сэнсе, ну ён страціць пазіцыі. Ён вымушаны будзе адмовіцца ад галоўных стратэгічных элементаў сваёй ваеннай стратэгіі. Гэта першы момант. Што тычыцца знешняй палітыкі Ірана, то там ідзе карэннае пераасэнсаванне. Ад іх патрабуюць, каб яны спынілі падтрымку сваіх проксі. То бок Хізбалы ў Ліване, хусітаў, Хамаса, зразумела, і іншых. Яны павінны пераасэнсаваць цалкам сваю знешнюю палітыку. Гэта выбівае падмурак. Так, Трамп не патрабуе ад іх прызнання дзяржавы Ізраіль. Ён ведае, што на гэта тыя, хто там знаходзіцца ва ўладзе, яны ў прынцыпе не могуць на гэта пайсці. Пра гэта ніякіх размоваў не ідзе. Але ізноў жа гэта крокі для таго, каб шмат што ў Іране перавярнуць. І ці здолее гэты рэжым, тое, што ад яго засталося, без вось гэтага ідэалагічнага падмурка, з карэннай зменай знешняй палітыкі, з выкананнем ультыматыўных патрабаванняў амерыканскага боку, ці ёсць у гэтага рэжыма перспектыва на існаванне, ці там пачнецца нейкая рэформы рэжыма, транзіт, ну іншае, я не хочу ўдавацца ў унутраныя іранскія перспектывы, тым больш, што гэта вельмі спекулятыўныя разважанні. Але ізноў жа для іранскага боку ў сённяшніх умовах яны могуць спыніць вайну, але гэта будзе моцны удар па гэтым рэжыме, і хто яго ведае, ці вытрывае гэты рэжым яшчэ, колькі ён вытрывае пасля таго, як он пойдзе на гэтыя патрабаванні амерыканцаў. То бок Трамп прапаноўвае фактычна, калі гаварыць вельмі проста, венесуэльскі сцэнарый, што вось вы заставаецеся ва ўладзе, мне ўсё роўна хто вы, што вы, які у вас бэкграунд, злачынцы вы, не злачынцы, сёння вы злачынцы, заўтра добрыя хлопцы, паслязаўтра зноў будзеце дрэннымі хлопцамі. Ну, у Трампа гэта ж змяняецца вельмі хутка. Пакуль вы робіце тое, што мяне задавальняе, усё добра. Ну, вось такі варыянт і уласна кажучы, прапаноўваецца. З іх пункта гледжання гэта не варыянт. Яны не бачаць для сябе ім патрэбны гарантыі, каб тое, што зараз адбываецца, не паўтарылася, а Трамп прапаноўвае гарантыі на ўзроўні: будзеце сябе паводзіць так, як мне падабаецца, не паўтарыцца. Не будзеце паводзіць сябе, як мне падабаецца, ну глядзіце, хлопцы, вы не за тым сталом, у вас могуць быць сур'ёзныя праблемы на будучыню. І акрамя таго, калі Іран пойдзе на гэтыя патрабаванні, ён пакажа сваю слабасць, і гэта ў гэтым рэгіёне выглядае фатальна. Акрамя таго, тое, што яны патрабавалі, там кампенсацыі і іншага вываду амерыканскіх военных базаў з тэрыторыі рэгіёна, ну амерыканцы ўвогуле не жадаюць пра гэта размаўляць. Так што прапановы яны для Ірана непрымальныя, ну і адначасова, конечно, непрымальныя прапановы, якія вылучае Іран, бо фактычна Злучаныя Штаты
жадаюць, каб Іран пайшоў на капітуляцыю, якая больш-менш элегантна прадэманстравана у той бок, той, што прапановвае Іран, прабачце, гэта фактычна капітуляцыя для Злучаных Штатаў, кампенсацыя і іншыя рэчы. Дзе Трамп і дзе кампенсацыя? Пра што тут увогуле гаварыць? Александр, а што з ядзернай праграмай Ірана? Так, то бок не зусім зразумела ўвогуле, ці там знішчаныя гэтыя ядзерныя аб'екты, таму што пры вось гэтай першай атацы так ужо было заяўлена, я маю на ўвазе ЗША, што вось яны знішчаныя, потым зараз Трамп неяк так непэўна кажа пра што вось-вось і будуць знішчаныя. Што там адбываецца? Ці ёсць нейкая інфармацыя пра гэта? Это пытанне адкрытае. Мы ведаем толькі тое, што ўдары па гэтым аб'ектам наносіліся, што там знішчана, што там засталося, дзе знаходзіцца той самы іранскі уран. Гэтыя пытанні, гэта пытанні адкрытыя. Менавіта гэты уран амерыканцы жадаюць вывесці. То бок адзін з тых сцэнарыяў спецыяльных аперацый Злучаных Штатаў гэта у тым ліку і наземная аперацыя, каб проста камандас вывезлі гэты узбагачоны уран, каб яго не было у Ірана. Вось. Што тычыцца ядзернай зброі, ну зараз сітуацыя абсалютна відавочная. Раней і у Ірана быў аргумент, што вось чым нас абвінавачваюць. Мы просто жадаем развіваць сваю атамную індустрыю. Ніякую бомбу мы не жадаем будаваць. Тым больш, што сам вярхоўны іранскі рахбар Алі Хамінеі, ён же сам падкрэсліваў, што яны не жадаюць, што яны не плануюць ствараць ядзерную зброю. Ну, адно справа словы, а другое, што ім ніхто ў гэта не верыў. На Захадзе, прынамсі, у Ізраілі не верылі ў тое, што яны не будуць ствараць ядзерную зброю. Зараз яны кажуць пра тое, ну, прынамсі, там ужо ідзе такая публічная дыскусія, што ўсё ж такі тут трэба пераасэнсаваць, і на будучыню трэба стварыць ядзерную зброю, бо калі не створым ядзерную зброю, да няма гарантыі таго, што гэты рэжым зможа ў будучыні існаваць. Так што ў гэтым сэнсе у амерыканцаў няма іншай перспектывы. Пакінуць там гэты уран немагчыма, бо відавочна, што ў сённяшніх умовах іранскае кіраўніцтва паспрабуе стварыць бомбу і стварыць яе як мага хутчэй. Тут ужо нейкіх прамежкавых варыянтаў не будзе. Альбо ядзерны патэнцыял Ірана будзе знішчаны, альбо Іран паспрабуе стварыць бомбу. Іншых тут магчымасцяў няма, і амерыканцы гэта разумеюць, як мне падаецца. Трамп для сябе разумее, што выйсці сёння, ён і хацеў бы выйсці з гэтай вайны, но не так проста выйсці. Для гэтага нейкім чынам надо Армузскі праліў адчыніць. Гэта першы момант. Для гэтага трэба, каб спыніліся іранскія удары па тэрыторыі краінаў Персідскага заліва, партнёраў Злучаных Штатаў. Ну і, канешне, трэба, каб вывесці гэты уран. І калі гэта будзе зроблена, ну тады вынік можна будзе прадаць як поспех. Пакуль Трамп жа шмат кажа пра поспехі, но я думаю, што ён і сам выдатна разумее, што галоўных мэтаў ён пакуль у гэтай вайне не дасягнуў. Ці ёсць рэсурсы ў Вашынгтона для доўгатэрміновай вайны? Раней вось Вашынгтон-Пост пісаў так, што Пентагон, здаецца, накіраваў запыт у Кангрэс з просьбай выдзеліць 200 мільярдаў на фінансаванне вайны ў Іране. Ці ёсць увогуле шансы, што Кангрэс падпіша такую паперу? Ну, тут пытанне, што значыць доўгатэрмінова, і пытанне, як будуць складвацца падзеі. Калі зноў жа Іран нанясе, напрыклад, нейкі паспяховы удар па Злучаным Штатам і вялікая колькасць амерыканскіх вайскоўцаў загіне. І гэта сапраўды будзе вельмі адчувальны удар па Злучаным Штатам. Ну, гэтым, альбо, я не ведаю, ну, іншы прыклад, тэрарыстычны акт нейкі, які адбудзецца на тэрыторыі Злучаных Штатаў з відавочным іранскім следам. Ну, у гэтым выпадку нічога не застанецца. Я думаю, што ў гэтым выпадку Трамп атрымае ўсё, што яму патрэбна. Іншае пытанне, што ён пакуль у гэтым
гэтым не зацікаўлены. Ён не зацікаўлены ў тым, каб гэтая вайна працягвалася як мага далей. Ён хоча дасягнуць сваіх мэтаў, выйсці з гэтай вайны, ну, напэўна, яшчэ ўсё ж таки паспрабаваць для рэспубліканцаў перамагчы на прамежкавых выбарах, якія адбудуцца у лістападзе. Шансы, канешне, невялікія на сённяшні момант, але ізноў жа гэта Трамп. У яго было шмат сітуацый у жыцці, палітычным жыцці, маю я на ўвазе, калі казалі ўсё скончана, ніякіх шансаў, ніякіх магчымасцяў, і тым не менш у яго ўсё атрымлівалось. Зараз гэта выглядае, ну, не вельмі, зусім не вельмі для яго. Але хто яго ведае, якая будзе сітуацыя праз некаторы час, калі ему, напрыклад, сапраўды атрымаецца тое, пра што ён кажа, ён паставіць, напрыклад, іранскую нафтавую індустрыю пра свой кантроль. Альбо ўсё ж таки там адбудзецца змена рэжыма, альбо гэты уран у рэшце рэшт будзе вывезены. Можа быць зусім іншая сітуацыя. Што тычыцца тых варыянтаў, якія зараз абмяркоўваюцца, і спецыяльныя аперацыі, і іншыя, ну, канешне, у них яны магутнейшая дзяржава у ваенным сэнсе, у іх магчымасці для гэтага ёсць. Іншае пытанне ў тым, што гэтыя магчымасці, усе магчымасці, ўсё ж тэарэтычна прысутнічае, Трамп не жадае выкарыстоўваць. Ён не жадае, каб гэтая вайна працягвалася. Я думаю, што ён ўжо даўно хацеў, каб усё спынілася. Зараз ён апынуўся ў такой сітуацыі, што проста сысці ўжо не атрымліваецца. Трэба сысці, каб увогуле атрымаць магчымасць сысці, надо ісці далей, і надо рызыкаваць. Трэба рызыкаваць. І я думаю, што ў рэшце рэшт альбо іранцы пайдуць на нейкі кампраміс, што вельмі будзе дзіўна у сённяшніх умовах, альбо ўсё ж таки Злучаным Штатам прыйдзецца падвысіць стаўкі і правесці так ці інакш наземную аперацыю, альбо наземныя аперацыі. Нядаўняя апытанка Reuters показала, што рэйтынг Трампа падае. То бок, напрыклад, калі яшчэ тыдзень таму ягоную аперацыю ў Іране падтрымлівала 37% амерыканцаў, то цяпер ужо 35%, так, на мінулым тыдні. На выхадных мы ўсе назіралі пратэсты па ўсёй Амерыцы супраць палітыкі Трампа. І імаверна, што адпраўка наземных войскаў у Іран яшчэ больш знізіць падтрымку амерыканцаў, так, і давер да Трампа. Наколькі увогуле Трампу важны рэйтынг сярод амерыканцаў, Александр? І бо ёсць такое ўражанне, што ён як бы прымае гэтыя ўсе рашэнні зусім не азіраючыся на нейкія настроі ў амерыканскім грамадстве. Я думаю, што Трамп, у яго ёсць пэўны, як я ўжо казаў, вопыт, і ён паказваў, што нават калі твои пазіцыі выглядаюць досыць дрэнна, калі ў цябе увогуле амаль няма аніякіх шансаў, альбо ніхто не разлічвае на тое, што ты можаш вярнуцца альбо ўвайсці ў палітыку з поспехам, з трыумфам, у Трампа атрымлівалася. Так было, напрыклад, падчас яго першых выбараў прэзідэнта, калі лічылася, што шансаў у яго няма ўвогуле. І калі паглядзець на ягонае палітычнае жыццё, вось гэтыя апошнія гады у яго атрымлівалася. У яго кожны раз, калі ўжо казалі, ну не, Трампа не будзе. Другі прэзідэнцкі тэрмін Трампа гэта выключана. Хутчэй Трамп ужо апынецца за кратамі. І тым не менш ён кожны раз вяртаўся, і ўрэшце рэшт менавіта ён аказваўся пераможцам. Я думаю, што в гэтым сэнсе амбіцыяў і самаўпэўненасці яму не займаць. І калі такі вопыт ужо ёсць, то ты можаш досыць спакойна назіраць і за пратэстамі, першае, і по-другое за рэйтынгам. Ну, думаю, конечно, Трампу непрыемна. Ён нарцыз. Яму падабаецца падабацца, назовем гэта так. Ён хоча быць у цэнтры ўвагі. Ён хоча, каб казалі, гэта найлепшы прэзідэнт, наймацнейшы прэзідэнт, і гэта і іншае. Яму гэта падабаецца. І калі ты разумееш, што ўсё ж таки большасць не на тваім баку, большасць асуджае, і нават ёсць такія паплечнікі былыя, якія адвярнуліся, той же Такер Карлсон, напрыклад, то, канешне, гэта непрыемна. Я думаю, што на чалавечым узроўні Трампу гэта непрыемна. На палітычным узроўні думаю, што ён глядзіць на гэтыя падзеі досыць спакойна.
Канешне, калі дэмакраты пераможуць у лістападзе, гэта непрыемна і гэта абмяжуе магчымасці для Трампа. Але гэта перш за ўсё непрыемна для рэспубліканскай партыі. А я думаю, што Трамп у яго стаўленне да рэспубліканскай партыі інструментальнае. Перш за ўсё уласныя інтарэсы. Я не думаю, што Трамп ужо так вельмі цікавіць і бянтэжыць пытанне, а што будзе ў лістападзе? Альбо хто будзе наступным амерыканскім прэзідэнтам? Ці атрымаецца у рэспубліканца перамагчы, альбо не атрымаецца? Я думаю, што яго цікавіць менавіта уласны лёс. Што будзе з ім? Што ён зможа дасягнуць? З чым ён войдзе ў амерыканскую гісторыю? І вось гэтае адчуванне, што ён можа зрабіць тое, што ніхто з амерыканскіх прэзідэнтаў апошніх часоў не зрабіў і не дасягнуў, гэта яго падсцёгвае. Вось калі мы паглядзім проста на гэтую сітуацыю з Іранам. Ісламская рэвалюцыя пачалася ў часы прэзідэнта Джиммі Картера. Пасля Картера прыйшоў Рэйган. Пасля Рэйгана быў Буш старэйшы, потым быў Клінтон, потом быў Буш малодшы, потом Обама, потом Трамп. Пасля Обамы Трамп, а яшчэ паміж першым і другім Трампам быў Байден. Велізарная колькасць выбітных, сапраўды, калі ўзяць таго ж Рэйгана, альбо я б узяў нават і Буша старэйшага, і Клінтона ўрэшце-рэшт, гэта былі выбітныя і паспяховыя прэзідэнты. Буш старэйшы, напэўна, не асабліва, але Рэйган альбо Клінтон, Обама, у сэнсе унутранай палітыкі Злучаных Штатаў, гэта паспяховыя прэзідэнты, яны лічацца паспяховымі прэзідэнтамі. Але з Іранам не атрымалася ні ў каго з іх. І вось гэтае адчуванне, што ніхто не змог, а ў мяне атрымалася, яна Трампа падсцёгвае. Калі вы возьмеце гісторыю з Кубай, чаму яго так цікавіць Куба? Добра, ёсць Марко Рубіо, для якога кубінская гісторыя – гэта асабістая гісторыя. І ён проста хоча, у тым ліку з асабістых сямейных прычынаў сакрушыць гэты рэжым. Але кубінская гісторыя цягнецца да 61-го, не 61-го, гэта раней усё там пачалося, 61-й, 62-й год, гэта карыбскі крызіс, а яшчэ да гэтага там шмат цікавага было. І нікаму з прэзідэнтаў з таго часу, з канца 50-х да сённяшняга дня, ніхто не здолеў дамагчыся радыкальных ператварэнняў на Кубе. А вось Трамп лічыць, што ў яго атрымаецца. Ён бачыць сябе выканаўцам свайго кшталту гістарычнай місіі. І калі ты маеш такія ўяўленні, то ўжо пытанне пра тое, ці у цябе рэйтынг 38%, 35%, а можа будзе праз некалькі дзён там 30 альбо 25, непрыемна, але што тут зробіш? Можна перажыць. Тым больш, што перазбірацца Трамп не будзе, не гледзячы на ўсю гэтую рыторыку. Гэта другі і, відавочна, апошні прэзідэнцкі тэрмін. Так што я думаю, што нейкай роспачы, панікі, пра якую тут шмат пишуць, што Трамп у такім дрэнным эмацыянальным стане, думаю, што не. Ён можа, яму не падабаецца, што аперацыя ідзе не так, як ён жадаў. Яму не падабаецца, што гэтае іранскае кіраўніцтва не капітуліруе, што яны ўсё ж такі імкнуцца весці барацьбу і ў пэўным сэнсе досыць эфектыўна ведуць гэтую барацьбу. Гэта, зразумела, не падабаецца, але не фатальна. Сябры, нагадаю, Александр Фридман, гісторык, палітычны аглядальнік, госць сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё. Задавайце пытанні, а калі вы яшчэ намі заданаціце, то гэтае пытанне будзе дакладна агучана. Александр, 27 числа Марк Рубіо пасварыўся з Кая Калас. Ці наадварот, Кая Калас, так кіраўніца дыпламатыі Еўрасаюза пасварылася з дзяржсакратаром Злучаных Штатаў. Прычына Украіна. Кая Калас раскрытыкавала Вашынгтон за недастатковы ціск на Крэмль і нагадала пра невыкананыя абяцанні. І ў адказ Марка Рубіо заявіў, што окей, давайте-ка вы самі гэтым усім зоймецеся, еўрапейцы. Так, ён сказаў, дзейнічайце, мы саступім вам месца. Што адбываецца на украінскім напрамку? Ці можна лічыць, што Злучаныя Штаты цяпер цалкам, умоўна кажучы, забілі так на Украіну? І ці робяць гэта мэты Расіі больш дасягальнымі? Калі ўзяць гэты канкрэтны момант, то крытыка з боку Каі Калас яна слушная.
то бок амерыканцы абяцалі, амерыканцы не зрабілі, так что тое што яна выклала, гэта можна пагадзіцца, але ўсё ж таки аргументаў на карысць у яе не так шмат, аргументаў у Рубіо больш, бо ён сапраўды мае рацыю, калі ён кажа, ну калі вы лічыце, што вы ў стане зрабіць лепш, калі у вас ёсць прапановы больш дакладныя, больш эфектыўныя, рабіце. І вось тут для еўрапейцаў пачынаецца вельмі непрыгожы момант, бо яны ведаюць, што ім не падабаецца, і сапраўды за то, што Калас крытыкавала Рубіо, гэта слушна, але што яны могуць прапанаваць? Вось праз прапановамі ў еўрапейскага боку выглядае, мякка кажучы, не вельмі. І гэта тычыцца, дарэчы, не толькі Украіны. Мы тое ж самае і было ў выпадку Венесуэлы, і тое ж самае ў выпадку Ірана. Калі вы спытаецеся ў еўрапейскіх кіраўнікоў, ці павінны ты людзі, якія знаходзяцца зараз у Іране ва ўладзе, знаходзяцца там, не, яны скажуць, не, канешне, мы супраць гэтага рэжыму, гэта непрымальны рэжым. Но мы супраць таго, што амерыканцы звяргаюць альбо імкнуцца змясціць, альбо імкнуліся хутчэй змясціць гэты рэжым. Гэта ізноў жа, гэта негатыўная праграма. Мы можам сказаць, што нам не падабаецца, мы не можам сказаць, што нам падабаецца. І тым больш мы не можам дасягнуць таго, што нам падабаецца. З Венесуэлай было тое ж самае. Людзей, якія маюць сімпатыю да Мадура, у сярод еўрапейскіх кіраўнікоў та няма. Але тое, што амерыканцы зрабілі з ім, ну, вось такі варыянт, які, безумоўна, з'яўляецца парушэннем міжнароднага права, гэта з пункта гледжання еўрапейцаў непрымальнае. Ну, таму і адказ Рубіо, калі вам няма чаго прапанаваць, калі вы толькі можаце разважаць пра міжнароднае права і іншае, ну, дык мне няма з вамі чаго абмяркоўваць. Так што ў гэтым сэнсе праблема еўрапейская заключаецца ў тым, што адказаць на гэта Рубіо няма аргументаў. Няма чым. І вось той сцэнарый, які ён абрысаваў, што мы сыходзім і рабіце, што жадаеце, усё ж такі справы-то еўрапейскія, ён з пункта гледжання еўрапейцаў жахлівы. Бо Еўропа па-ранейшаму кажа, што бяспеку мы не можам гарантаваць уласную бяспеку без падтрымкі Злучаных Штатаў. Што тут ужо казаць пра дапамогу іншай краіне, я маю на ўвазе Украіну. Тое, што гэта на дадзены момант не прыярытэт для Злучаных Штатаў, гэта відавочна, гэта з пункту гледжання Трампа бесперспектыўны, нягледзячы на ўсю ягоную рыторыку, гэта бесперспектыўны напрамак. Прынамсі, вынікаў няма, колькі ўжо ён імкнецца сапраўды там зрабіць і размовы з Пуціным, і сустрэчы з Зеленскім, сустрэчы двухбаковыя, сустрэчы трохбаковыя, ну і якія вынікі, ну асабліва ніякіх. І таму зараз Злучаныя Штаты займаюцца зусім іншымі справамі. Трамп адказвае на пытанні, якія тычацца Украіны, толькі тады, калі ўжо нельзя пазбегнуць адказаў на іх. Гэта не тая тэма, якую ён закранае. І так у яго зараз вельмі дрэннае стаўленне, такі вось перыяд, не ведаю, колькі ён працягнецца, можа і доўгатэрмінова, адмоўнага стаўлення да Еўропы. Бо Еўропа яму не дапамагае у выпадку Ірана, што, дарэчы, насамрэч гэта не так, таму што, ну, ёсць, канешне, асаблівыя еўрапейскія краіны, якія ў прынцыпе не дапамагаюць, нават не дазваляюць выкарыстоўваць сваю тэрыторыю кшталту Іспаніі. Ну а што робяць астатнія? Тая ж Германія, Францыя, іншыя, Грэцыя, іншыя краіны. Яны на словах Трампа крытыкуюць, але яны дазваляюць Злучаным Штатам, як і дазвалялі, выкарыстоўваць сваю інфраструктуру для падрыхтоўкі і для іншых момантаў, звязаных з вайной супраць Ірана. Но тая вось адмова з еўрапейскага боку, што якую сфармуляваў фактычна Фрыдрых Мерц, федэральны канцлер, гэта не наша вайна, пра Іран. Ну, калі Іран гэта не ваша вайна, ну, дык адказ Трампа, Украіна тады і не мая вайна. Усё вырашаеце неяк такім чынам. Таму пагроза сапраўды, што Трамп у пэўны момант скажа, усё, няма ў мяне цікавасці да гэтых украінскіх спраў, яна існуе. З другога боку, і гэта таксама праблема для Трампа, ён жадае па-ранейшаму адбудаваць,
ну прынамсі нейтральныя, можа нават добрыя стасункі з Расійскай Федэрацыяй, бо гэтая мэта адцягнуць Расію ад Китая яна застаецца, і Трамп выдатна разумее, што ў сённяшніх умовах зачыніць, заплюшчыць вочы на вайну ва Ўкраіне і сказаць, ну все, я не бачу там ніякай вайны, гэта мяне не цікавіць, я просто выбудоўваю стасункі з Расійскай Федэрацыяй, што так яно не працуе. Ён вымушаны заставацца ў гэтым перамоўным працэсе, хаця б у сённяшнім фармаце, каб не страчваць надзею на тое, што ён і на расійскім напрамку нечага дасягне. Калі браць вынікі, ну тут шмат апошнім часам кажуць, што для Расіі такая шыкоўная сітуацыя, што яны зарабляюць дадаткова на энерганосьбітах, што цікавасці да Ўкраіны няма, іншае. Гэта ўсё так, зарабляюць, цікавасці стала куды менш, але калі мы паглядзім на сітуацыю на фронте, што ў Расіі атрымалася за гэты час? Ну не шмат атрымалася. Нават ёсць пэўныя поспехі ваенныя ва Ўкраіне, якіх ужо даўно, дарэчы, не было. Што тычыцца эканомікі, ну пакуль не бачна, каб Расіі гэтыя кошты на нафту так дапамаглі. Выглядае так, што тыя праблемы, якія ў расійскай ваеннай эканоміцы ўжо назіраюцца пэўны час, што іх вось так проста праз нейкія дадатковыя ресурсы з энерганосьбітаў іх так не вырашыш. Так што пакуль у мяне няма ўяўлення, няма ўражання, то ж не ўяўлення, ўражання, што Расія паспяхова скарысталася гэтым акном магчымасцяў для сябе. Ёсць такія меркаванні, што вось гэтая іранская вайна гэта такая праверка на трываласць НАТО. І што у прынцыпе яны, не дапамагаючы ЗША, кіруюцца такім рацыяналізмам, бо улічваюць неабходнасць падтрымліваць ранейшыя вось гэтыя тэмпы і аб'ёмы дапамогі ўкраіне. На ваш погляд, ці захаваецца гэтая падтрымка і далей, калі ўлічыць, што вайна далёкая ад завяршэння ва ўкраіне? Ну, што тычыцца НАТО, ну, мінулым годзе было такое ўяўленне, асабліва пасля юбілейнага самміта у Нідерландах, які адбыўся, што вось крызіс, ён пераадолены. Усе краіны-удзельнікі пагадзіліся выдаткоўваць 5% свайго ўнутранага валавага прадукту на бяспеку і іншае, што патрабаванні Трампа выкананы, што ён задаволены, што ўсё ў прынцыпе добра. Ну сёння мы бачым, ніякі крызіс не пераадолены, і зараз НАТО знаходзіцца ў вельмі дрэнным стане, а тая рыторыка, якая сыходзіць ад Трампа, яна нават больш жорсткая, чым была ў мінулым годзе. То бок разлічваць на тое, што ў выпадку агрэсіі, ну возьму ў якасці прыклада Польшчу альбо краіны Балтыі, калі нешта падобнае адбудзецца, разлічваць на тое, што Злучаныя Штаты дапамогуць, абавязкова дапамогуць і выканаюць свае абавязкі згодна з артыкулам 5 статута НАТО, ну гэта прынамсі было б вельмі наіўна. Усё выглядае досыць дрэнна у гэтым кантэксце. Я не думаю, што Трамп абвесціць бліжэйшым часам пра выхад Злучаных Штатаў з НАТО, пакуль хутчэй за ўсё, калі не будзе там нейкіх форс-мажораў пэўных. Ну, хаця з Трампам усё магчыма, но пакуль не выглядае так, щоб ён гэта абвесціў, але перыяд, вось той тэрмін, які ў Трампа, тыя гады, які ў Трампа засталіся, яны будуць для НАТО вельмі цяжкімі. Што будзе ў будучыні? Ну, будзе праз пэўны час новы амерыканскі прэзідэнт. Будуць новая выбудова стасункаў. Но для НАТО перспектыва, калі паглядзець на перспектывы у НАТО досыць змрочныя. Так што якраз на гэтым напрамку, на напрамку НАТО, Расія можа назіраць вельмі спакойна і задаволена за тым, што адбываецца. Вайна ў Іране, яна прывяла да таго, што сітуацыя, што стасункі толькі пагоршыліся, абвастрыліся і паляпшэння чакаць не выпадае. Я думаю, што з украінскага пункта гледжання вось зараз гэта якраз такі той момант, які паказвае, што нейкі
нейкім чынам перажываць наконт таго, што Украіну у НАТО не запрашаюць, не выпадае. Тое НАТО, пра якое Украіна марыла, часткай НАТО, часткай якога яна жадала быць, дзе сапраўды адзін за ўсіх і ўсе за аднаго, гэтага НАТО няма і, напэўна, ўжо больш не будзе. Спадар Александр, а калі вось кажуць пра тое, што Трамп можа зрабіць альянс фактычна недзеяздольным, гэта маецца на ўвазе, што проста штаты выйдуць з альянсу, ці яшчэ могуць быць нейкія варыянты, калі вось НАТО проста не будзе нічога азначаць? Ну, фармальна, ізноў жа, для Злучаных Штатаў фармальна-то выходзіць, гэта асаблівага сэнсу не мае, бо тут адразу ўзнікне пытанне пра тыя ваенныя базы, якія знаходзяцца, Злучаных Штатаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі краінаў НАТО. Усё ж такі Трамп шмат кажа пра тое, што іх трэба закрываць, пераносіць, но пакуль адпаведных крокаў зроблена не было. Не было. Акрамя таго, ёсць розныя сумесныя праграмы. Вайскоўцы сустракаюцца, там ідзе абмен вопытам і іншае. Конечно, амерыканцы адыгрываюць дамінантную ролю ва ўсіх гэтых праграмах, але яны гэтыя праграмы яны і на карысць Злучаных Штатаў. Акрамя таго, гэта і пытанне той самай зброі, якую іншыя краіны праз НАТО набываюць у Злучаных Штатах, адпраўляюць ва Ўкраіну. Для амерыканцаў гэта ж таксама выгадна, таксама з эканамічнага пункту гледжання, прычым не толькі сярэднетэрмінова, але і доўгатэрмінова. То бок ад усяго гэтага пазбаўляцца для Трампа асаблівага сэнсу не мае. Іншае, што ён можа зрабіць, і фактычна гэтым НАТО будзе знішчана, калі Злучаныя Штаты прама скажуць, што артыкул 5, як яго трактуюць у Еўропе, альбо жадаюць трактаваць у Еўропе, калі адбываецца агрэсія супраць адной з краінаў альянса, астатнія прыходзяць на дапамогу, што гэты артыкул 5 для Злучаных Штатаў больш не існуе. Альбо яны не прыйдуць на дапамогу ў такім ракурсе, як гэтага чакаюць. Фактычна, Трамп сёння ўжо кажа пра гэта адкрыта у дачыненні да розных еўрапейскіх краін, для той же Іспаніі, напрыклад. І калі гэта ўжо гучыць, калі гэта агучваецца, калі галоўны прынцып, базавы прынцып НАТО пад пытаннем, ну, тады можна ўжо казаць, што фактычна ідзе ў зусім дрэнным напрамку. Александр, вы, напэўна, бачылі вось гэты артыкул Тэлеграфа, так, дзе пішуць, што Трамп разглядае магчымасць рэформы НАТО па прынцыпе pay-to-pay, то бок выдатковаеш на абарону больш, чым 5% ад ВУПа, так, уплываеш на рашэнне альянсу, на такія самыя важныя рашэнні. Не выдатковаеш, не уплываеш. Што, на ваш погляд, як вы ставіцеся да такой ідэі, наколькі яна рэалістычная, так, калі ўлічыць асабліва, што на дадзены момант ніводная з краін НАТО не выдаткоўвае на абарону больш, чым 5%. Ну, яны набліжаюцца да гэтага. Ну, толькі Польша набліжаецца, нават ж ЗША нават не набліжаюцца. Іншыя краіны, яны ж паступова, яны прымаюць гэтае рашэнне рухацца ў гэтым напрамку. Да 35-го года. Ну, сёння гэта 5, а потым амерыканцы скажуць, не 5 замала, хай будзе 10 і іншае. Гэты прынцып, што я абараняю кагосьці толькі ў тым выпадку, калі мне за гэта заплацілі, ён вельмі шкодны ў гэтым сэнсе. Бо ізноў жа, тут ёсць яшчэ вельмі важны чыннік, гэта давер. У сённяшніх умовах, і гэта якраз такі той вопыт, які еўрапейцы атрымалі апошнім часам. Ты можаш рабіць усё, што кажа Трамп, і ўсё роўна ты не будзеш упэўнены ў тым, што ён у рэшце рэшт прыйдзе на дапамогу. Вось гэта пытанне вельмі важнае ў гэтым сэнсе. Так, калі эканамічна падыходзіць, а Трамп падыходзіць менавіта эканамічна, акрамя таго, НАТО гэта яшчэ і механізм уплыву. Гэта ж не толькі пра эканоміку і пра ваенную эканоміку ў рэшце рэшт. Но Трамп бачыць толькі вось гэтую кампаненту, і тут розныя, калі ён сапраўды гэты прынцыпа ён будзе прытрымлівацца і будзе настойваць на гэтай рэформе, я думаю, што гэта прывядзе да распаду НАТО.
просто шэраг краінаў выйдзе з НАТО, з тых, якія лічаць, што ім асабліва нічога не пагражае. Там, напрыклад, тая ж Іспанія, якая кажа, ну нам нічога не пагражае, мы далёка ад усіх гэтых праблем, і нават калі Расія нешта пачне, да Іспаніі хутчэй за ўсё яны не дабяруцца. Ну я думаю, што яны ўвогуле далёка зайсці не змогуць, но гэта ўжо іншае пытанне. Вось. А іншае, у каго просто іншых магчымасцяў няма, ну якія, уласна кажучы, ёсць магчымасці для ўласнай абароны у краінаў Балтыі. Яны вымушаны будуць на гэтыя патрабаванні пагадзіцца. Я думаю, што калі Трамп высуне патрабаванне 10% альбо 15%, то яны вымушаны будуць нават гэтае патрабаванне нейкім чынам выканаць. Але пытанне ж не толькі ў патрабаванні, а ў гарантыях сапраўды, што Трамп у апошні момант не скарыстаецца сваім знакамітым прынцыпам така і не скажа, ну добра, вы ўсё выдаткоўвалі, но я ж не буду дзеля Эстоніі альбо дзеля Латвіі весці вайну з Расіяй, якая можа стаць ядзернай вайной. Александр, апошняе пытанне. Вось Владимир Зеленскі цяпер ездзіць з такім турне па краінах Персійскага заліву, падпісвае вайсковае супрацоўніцтва з імі. Вось на ваш погляд, як сябе цяпер Зеленскі адчувае? Калі ўлічыць, што вось гэтая ўся гісторыя з тым, што Трамп скончыць вайну, што яна проста не здзейснілася так, і што гэта ўсё зацягваецца. Ну вось, што з Зеленскім? Мяркую, што эмоцыі ў яго вельмі супярэчлівыя, але ізноў жа у яго ўжо такі вопыт назапашны за гэтыя гады. Калі ты не можаш пераадолець расчараванне, то ты не можаш займаць гэтую пасаду. Бо тое, што ён вытрымаў за гэты час, што яму казалі еўрапейцы і амерыканцы, што яму абяцалі, што ў выніку адбывалася, як ішло, то бок у яго ёсць вопыт. Ён у гэтым сэнсе, я думаю, што эмацыянальна ён, канешне, раз-пораз вельмі абвострана рэагуе, жорстка, не дыпламатычна, з майго пункта гледжання, часам вельмі контрпрадуктыўна, але ізноў жа ён падрыхтаваны да гэтых сітуацый. Гэта не тое, што выбівае яго ўвогуле, ён ужо не ў стане там нешта рабіць. Не, яны для сябе вырашылі, так, сітуацыя дрэнная, канешне, яна для Украіны вельмі дрэнная, няма увагі, дадатковыя магчымасці для Расіі, магчыма, нейкія здзелкі паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй па прынцыпу Расія не падтрымлівае Іран, за гэта Злучаныя Штаты не падтрымліваюць Украіну. Ну, пакуль да гэтага справа не дайшла, амерыканцы ад гэтага відавочна адмовіліся. Я думаю, што гэтыя публікацыі, калі не памыляюся, палітыка пра тое, што такая прапанова з боку Расіі была, мне гэта падаецца лагічным і слушным. Думаю, што была такая прапанова, но амерыканцы пакуль гэтага не робяць. І калі ты ў такіх умовах знаходзішся, ну, імкнешся шукаць нейкія магчымасці. Яны для сябе ў дадзены момант знайшлі две магчымасці. Першая магчымасць – гэта наносіць як мага больш эфектыўныя удары па расійскай энергетычнай інфраструктуры, каб Расія хаця б менш зарабляла ў сённяшніх умовах. Гэта першы момант. Ну, другі момант, тыя турне, які ён робіць па краінам Персійскага заліва, ён бачыць, што гэта шанец для Украіны, для украінскай абароннай прамысловасці, шанец зарабіць, шанец прапанаваць свае тэхналогіі, тым больш, што тэхналогіі украінскія, яны запатрабаваныя, і акрамя таго гаворка ідзе пра тыя краіны, якія сапраўды ў стане Украіне дапамагчы фінансава. Так што ў гэтым сэнсе Зеленскі зараз робіць усё слушна і імкнецца выкарыстаць тыя невялікія магчымасці ў сённяшніх неспрыяльных умовах. Што ж, дзякую, Александр. Александр Фрыдман, палітычны аглядальнік, гісторык, сёння быў госцем жывога эфіру Еўрарадыё. Сябры, вы ў каментарах пытаецеся, што здарылася з Ютубам, што ён паказвае толькі аднаго гледача. Я магу вам сказаць, што паламаўся лічыльнік гледачоў на Ютубе, і гэта сітуацыя, у прынцыпе, у шматлікіх Ютуб-каналах, так што не хвалюйцеся, вас шмат. Александр, дзякую вам яшчэ раз за размову. Сустрэнемся праз тыдзень, ужо, напэўна, з Дмітром Лукашком, які выйдзе з адпачынку. У нас праз 15 хвілін у студыі з'явіцца Марыя Вайтовіч, моя калега, разам з юрыдскай міжнародніцай Кацярынай Дзяйкала. Заставайцеся з намі.
Дзякуй.